Пляце, як пякарскі на муках. Такая показка была пра людзей, што вярзуць абы што, цвярозыя ці п'яныя. А пайшла яна ад шляхціца пякарскага, які зрабіў няўдалы замах ды параніў чаканам караля Жыгімонта Вазу ў 1620 годзе. Спачатку яго палічылі дурнаватым, пазней прызналі адэкватнасць і судзілі. Пякарскага вазілі па Варшаве на возе, кат выдзіраў з яго цела кавалкі распаленымі абцугамі. Пасля спалілі яму правую руку. Пасля адцялі абедзве рукі. Урэшце разарвалі коньмі, а часткі спалілі. Слухайце, а яны там наогул нармальныя ў 17 стагоддзі? Яны людзі? Мяне завуць Васіль Калач. І сёння мы гаворым пра жорсткасць і суворасць звычаяў у 17-18 стагоддзях. Адкуль усё гэта? Ці сапраўды нашая шляхта гэта нейкія садысты, як кажуць крытыкі? Што было нормай, а што нават на той час лічылася зашкварам? З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Нельга параўноўваць нормы гуманізма 21 стагоддзя з тымі, якія панавалі 300 ці 500 год таму. Нават той час трэба ацэньваць у перспектыве, бо некаторыя ранейшыя пакаранні ўжо лічыліся занадта брутальнымі. Напрыклад, у сярэднявеччы нормай было асляпленне тых жа палітычных канкурэнтаў. Узгадаем польскага караля Баляслава Харобрага, які асляпіў нават свайго брата. Або вось у Празе на Гарадчанах дагэтуль захаваўся падвал, куды людзей кідалі на галодную смерць. Гэта мяжа 15-16 стагоддзяў, часы Уладзіслава Ягелончыка, якога звалі Добры. А калі быў нядобры? Што б там яшчэ было ў тым падвале, а? Жорсткасць была паўсюднай. Парыж, Лондон, Мюнхен, не кажучы пра Масковію, дзе пасадзіць чалавека на палю ці вырваць ноздры, гэта як у прыбіральню схадзіць. Дзялов-то! Калі хочаце серыю пра іхныя норавы, пішыце ў каментарах. Але мы сёння пра Еўропу. Тут кожная карпарацыя, а насельніцтва складалася з такіх міні-соцыумаў, мела свае фарматы брутальнасці. У войску свае, у манастыры свае, на марской службе свае. Акурат брутальныя звычаі брытанскіх маракоў шакавалі ўжо ў 18 стагоддзі Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Ці вось нехта падлічыў. У часы Георга II у Брытаніі быў салдат, які за 16 гадоў службы атрымаў 30 000 бізуноў. Але, як пісалі, чалавек быў моцны, здаровы і зусім гэтым не засмучаны. І гэта ж мы пра інквізіцыю не кажам, праўда? Карацей, гвалт і брутальнасць былі проста разлітыя ў паветры. Але ў чым сакрэт? Чаму так? Кажучы пра нашу шляхту, усё пачынаецца з выхавання, бо там рулілі розгі. У школе, у калегіуме, дома цябе б'е бацька, пасля хатні настаўнік, якому дазволіў бацька, а ты, дарастаючы, помсціш дзецям, слугам і працягваеш гэтае заганнае кола. Вынік – абыякавасць да сваіх і чужых пакутаў. Пра выхаванне ў нас была серыя, гляньце. Канешне, войны. 16-17 стагоддзі – гэта бясконцыя вынішчэнні гарадоў, маёнткаў, манастыроў, цэлыя рэгіёны ставалі пусткамі. Прыходзяць маскавіты і выбіваюць цэлы горад, як, напрыклад, у 1660-м Берасце. Жанчын і мужчын, шляхту і нешляхту, дарослых і малых, нават грудных дзяцей неміласэрдна пазабівалі. Дык такога там не было з часоў манголаў, з 13 стагоддзя. Ну і кім ты вырасцеш, пабачыўшы такое? Канешне, мэтай твайго жыцця будзе сабраць каманду і зрабіць тое самае ў іх. На Браншчыне ці на Пскоўшчыне. Дарэчы, жорсткай была і унутрывайсковая дысцыпліна, каб ужо тваё войска не пераўтварылася ў банду марадзёраў. Гетман Стэфан Чарнецкі ў 1650-х караў сваю вайсковую чэлядзь, якая раскрадала храмы праз валачэнне коньмі. Як гэта? Прывязвалі чалавека да хваста і наперад. Спярша ірвецца адзежа, пасля скура. Урэшце можа заставацца адзін шкілет са шматкамі мяса.
У выніку атрымліваем філасофію, адпаведнае стаўленне да жыцця і смерці. Боль – неад'емная частка гэтага жыцця. Смерць заўжды ходзіць побач, ад яе не ўцячы. І змяніць гэтага стану рэчаў ты ніяк не можаш. Пакуты чалавека, якога арыштоўвалі за злачынства, пачыналіся ў катоўні. Гэта магло быць памяшканне, напрыклад, у падзямеллях пад ратушай. Распраналі, прыкрываючы толькі саромныя месцы. Ну і далей. Справа тэхнікі. Паморская шапка, напрыклад. Механічная прылада накшталт ціскоў, якая сціскае галаву. Некалькі абаротаў было дастаткова, каб кліент загаварыў. А некаторым хапала дэманстрацыі працэсу, каб прывесці ў належны стан. Ці гішпанскія боты, драбільнае прыстасаванне толькі для ног. Ці расцягванне. Усе суставы ды косці проста выцягваліся ў струнку. З чалавека, выходзіла ўсё, што было ўнутры. Канешне, прыпальванне свечкай, паходняй ці металічнымі абцугамі. Тыя, хто займаўся катаваннямі, а часам і суддзі, каб перабіць пахі ды неяк трымацца ў форме, выпівалі падчас экзекуцыяў. Можаце ўявіць цёмнае падзямелле, крыкі, трэск касцей ды п'яныя каты. Дарэчы, некаторыя вязні ўсё гэта вытрымлівалі, а катаваць можна было тройчы, не больш. Тады выходзіш на свабоду, але большасць, канешне, бралі на сябе нават тыя правіны, пра якія і ведаць не ведалі. Як і ў заходняй Еўропе, у нас кроў заўжды была пажаданым відовішчам. Не толькі тэатралізаваныя баі з жывёламі, ваўкамі ды быкамі, як у Варшаве ў 18 стагоддзі, але і публічныя кары смерцю для злачынцаў. Хто прыходзіў? Рамеснікі, кавалі, возныя, жаўнеры, манахі, універсітэцкая моладзь, прастытуткі, гэтак далей. Смерць праз абезгалоўліванне была адносна лёгкай. Чаму яе і стасавалі да шляхты? Мы пра гэта казалі ў выпуску пра здраду. Секлі галовы адмысловай цяжкай сякерай або мячом. Меч ката таксама мог розніцца. Не проста вялікі, але з абцяжарваючай часткай на канцы. Але была і смерць кваліфікаваная. Гэта значыць, што яшчэ жывому кат прыпальваў руку ці выцінаў рамяні са скуры, звычайна ад спіны да пятаў. Куды страшней было чвартаванне. Добра, калі па смерці, а калі пры жыцці. Кат адрубаў па чарзе рукі, ногі, вешаў кавалкі на шыбеніцу і толькі ў канцы сцінаў галаву і насаджваў на палю. Або ламанне колам. Гэта калі кат літаральна перабіваў косці ахвяры, прывязанай да вялізнага кола. Добры кат першым ударам разаб'е чэрап. Калі не добры, то зробіць гэта толькі ў канцы. Чараўнікоў, садамітаў ці блюзнераў палілі. Дзе-то забойцаў маглі звязаць, прысыпаць зямлёю, а пасля прабіць драўляным калом. Цікава, што вельмі жорстка каралі за крадзеж мёду. Жыўцом з чалавека выцягвалі ўнутранасці, ды прымушалі хадзіць вакол слупа, ды ўласнаручна накручваць на яго свае кішкі. Чаму менавіта за мёд? Кідайце версіі ў каментарах. Крадуноў найчасцей вешалі. На знакамітай гравюры з выявай гародні 16 стагоддзя бачны пагорак на ўскрайку з шыбеніцамі. Часта целы не здымалі, а пакідалі крукам ды іншаму птаству. Або вешалі пры ўездах у гарады для нагляднасці. Дарэчы, жанчын у нас не прынята было вешаць ці садзіць на палю. А як жа тады? Тапілі. Вайскоўцаў расстрэльвалі. Так, напрыклад, расстраляны быў казачы гетман Іван Выгоўскі ці польны гетман ВКЛ Вінцэнт Гасеўскі. Гэта было шляхетна. А вось з бунтаўнікамі паступалі зусім інакш. Страшна каралі, напрыклад, гайдамакаў. Енджый Кітовіч апісвае працэс так. Гайдамаку клалі на зямлю, жыватом уніз і забівалі ў яго навостраны кол. Да ног запрагалі пару валоў, якія цягнулі, каб кол увайшоў як глыбей. Толькі пасля гэтага кол з ахвярай падымалі вертыкальна. Калі кат рабіў усё спраўна, вастрыё даходзіла да галавы. Смерць. А вось калі кол выходзіў бокам, то пакуты маглі цягнуцца ад пары гадзін
да 3 дзён. Пісьмовыя крыніцы захавалі сведчанні неймавернай пагарды да смерці гайдамакаў. Некаторыя маглі яшчэ пасмейвацца над катамі. «Крыва ідзе, пане майстар!» Так занатавана ў польскіх крыніцах. Саджэнне на палю было папулярным у вугорцаў. Там з пасаджаных на кол вырасталі цэлыя лясы. У нас жа гэтую меру стасавалі да завадатараў сялянскіх бунтаў. У 1744 так былі пакараныя лідары крычаўскага паўстання. Толькі завадатару Васілю Вашчылу ўдалося ўцячы ва ўкраіну. Рэшту пасадзілі на палю. На той час нармальныя людзі ўжо глядзелі на гэта як на дзікунства, але крычавам валодаў Геранім Фларыян Радзівіл. Маніяк і рэдкі садыст. Паталагічны вырадак. Лідараў бунтаўнікоў таксама вешалі на металічны гак, за рэбры. Гэта ў нейкім сэнсе было нават пачэсна. Так на гак падвесілі такога сабе бурага з паўднёвай Польшчы. А той прыгаворваў, нібы сам кіраваў працэсам. «Буры да гуры!» А калі ўнізе на яго вачох чвартавалі ягоных жа паплечнікаў, то казаў катам: «Ну што, нарубіў мяса? То з'еш яго!» Дарэчы, праз падвешванне на гаку быў замардаваны і князь Дмытро Байда-Вішнявецкі, але там туркі, ды зусім іншая гісторыя. Канец усяму гэтаму паклала эпоха асветніцтва. У 1776 катаванні былі забароненыя соймам Рэчы Паспалітай. Гэта нават раней за шматлікія іншыя еўрапейскія дзяржавы. Апошні крымінальны кодэкс, складзены перад падзеламі краіны, абвяшчаў усіх роўнымі, незалежна шляхціцты ці не, кары аднолькавыя. Раней, у 1773 на Станіслава Аўгуста Панятоўскага быў замах. Аднаго з віноўных кароль памілаваў. Яшчэ 2 проста сцялі галаву. Гэта ўразіла сведку брытанца Враксала. Маўляў, а дзе ж катаванні? Параўнайце для цікавасці з тым, што зрабілі з Пякарскім за 150 год да гэтага. Жорсткія часы? Так. Жорсткія людзі? Напэўна. Але ці стаў чалавек дабрэйшым у 20 стагоддзі, а ў 21? Часам здаецца, што змяніўся толькі фармат. З афлайна на анлайн. Ды тэхнічныя сродкі. Зрэшты, тады, даўней, чалавек быў жорсткі і да сябе, і да іншых. Зараз? Хіба да іншых? Як вы думаеце? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!